Нейкім асабліва магічным ззяннем было заліта паветра той ноччу, калі я адгукнуўся на покліч і пайшоў па вадзе да белага карабля праз мост з промняў поўні. Чалавек, які падаваў мне сігналы, сардэчна прывітаў мяне і мякка загаварыў на мове, якую я, здавалася, добра ведаў. І гадзіны былі запоўненыя стройнымі песнямі весляроў, пакуль мы шлі ў таемны паўднёвы край, які ахінаўся залатымі промнямі пад лагодным месяцам. І калі паўстаў зіхаценнем ружовы ранак, я ўбачыў зялёныя берагі далёкіх зямель, светлыя і прыгожыя, але мне невядомыя. З мора ўздымаліся магутныя тэрасы зелені, усыпаныя дрэвамі, і тут і там паказваліся бліскучыя белыя дахі і каланады дзіўных храмаў.